Христос воскрес! Вітаю вас, поважаные телеглядачи, у ефіри Лідського телебачення з вами ксьонз Денис Бразинский. Тиждень тому мы отзначили самое великое свято у костёле, свято у воскресения Пана. У сегодня, у эту неделю, эту урочистость означают наши браты православные, и тому из всего сердца прагну их повиншовать. У католическом костёле первая неделя после свята у воскресения Пана называется неделей Божьей милосердности. Тому сегодня, дорогие браты и сестры, пропоную вам поразважать над тем, чем есть Божья милосердность, какое значение она имеет для каждого из нас и что это за свято. Каждый человек, напевно, ранее или позднее ставит себе питание, чему Бог пробачает мне грехи и где находится межа Божьей любови, межа Божьей милосердности. Шукаючи отказы на это питание, варто нам звернуться до текстов Святого Писания. Уже у старым заповеди можно зауважить, как Бог оказывает великую милосердность для своего народа. Кольки разов люди отворочивали свои головы и сердце от правильной дороги. Кольки разов они падали в своих грехах, але Бог каждый раз пробачал им и подымал с их болота провинностей. Читаем у послания с книги пророка Даниэля. «А у Пана Бога нашего милосердность и пробачение, хоть мы бунтовались супроть Его и не слухались голосу Пана Бога нашего». На протягу усей истории израильского народа мы бачим великую любовь Бога до человека. Але треба отзначить, что эта любовь не была звычайной любовью. И она была переполнена клопотом выхования во всех аспектах життя. Не хотел Бог карать нас потым, коли мы досягнем конца грехов. И Он николи не забирая от нас своей милосердности, хоть выховывая нас праз розные ситуации житевые, однако николи не покидая своего народа. Уже у старым заповете Бог небы дае приклад человеку, что он повинен робить у своим житці. Сдавалось б, человек повинен это зразуметь и переймать слова Бога, але он и далей упарты. Далей Бог Отец иде у своей милосердности еще выше, посылая нам своего Сына, Иисуса Христа. Что робит Иисус, проходячи праз города и вёски? Он научает людей вельми часто у приповестях. Ведаем добра приповесть про блудного сына, про сгубленную овечку, про сгубленную драхму. У этих приповестях Иисус подкресливает великую Божию милосердность до каждого человека, особливо до грешника. Больше того, он своим прикладом учит апостолов за открытым сердцем выходить на сустрэч иншему человеку заўсёды. Читаем у Евангелия от Матфея: «И ходил Иисус по всех городах и поселищах, научаючи у ихних синагогах, обвещаючи Евангелие володарства и вылечиваючи усилякую хворобу и усилякую немочь. Убачивши на толпы людей, он змиловался над ними, бо яны были изнесиленные и покинутые, як овечки без пастыра». Вядома, что наибольшую милосердность Бог проявил у смерти и у воскресенні своего Сына Иисуса Христа. Человек не мог себе нават уявить, что его Створца, усяго свету, складе такую великую ахвяру за человека и для человека. Дорогие браты и сестры, на протягу истории Костела мы можем сустрець шмат прикладов присутности Божьей милосердности у житті разных святых. Однако, когда мы почитаем с вами дзённик святой сестры Фаустины Ковальской, то не только убачим приклад самой сестры, але и почуем наказ Христа. «Жадаю, каб святары обвещали мою великую милосердность у относинах до душ грешных. Нехай грешники не боятся приблизиться до меня. Палить меня полымя милосердности, хочу я ее вылить на людские души. О, коли б ведали грешники мою милосердность, не гинула б их стольки. Кажи грешным душам, каб не боялись наблизиться до меня. Кажи об моей великой милосердности. Я чакаю их души, а яны абыяковые до меня. Я люблю их так ласкаво и щиро, а яны мне не доверяют. Я хочу обсыпать их ласками, яны ж не хочут их примать. Яны ставятся до меня, як до чагосьці мертвого,
але я маю сэрца поўнае любові і міласэрнасці. Чытаем у дзённіку святой сястры Фаустын. Вось такое пасланне пачула святая Фаустына падчас аб'яўлення Езуса. Была вельмі сціплая, вельмі простая, звычайная манахіня, але перажыла аб'яўленне, у якім Езус паказаўся ёй з узнесенымі рукамі. Адна яго рука была паднятая для благаслаўлення, а другая дакраналася да адзення на грудзях. З сэрца Езуса выходзілі два вялікія промні – чырвонага і белага колераў. Гэтае аб'яўленне павінна было прыгадаць усяму свету, што Бог прагне, каб людзі ведалі яго міласэрнасць, што яна даступна ўсім, асабліва грэшнікам. «Я любоў і міласэрнасць», – казаў Езус пра сябе, просячы сястру Фаустыну, каб яна абвясціла гэтае пасланне ўсяму свету. Ён указаў таксама на 5 спосабаў, якімі людзі могуць выпрошваць Божую міласэрнасць, выпрошваць збаўленне для сябе і для ўсяго свету. Першы спосаб вельмі добра нам усім вядомы. Гэта малітва «Вяночак да Божай міласэрнасці». Другі спосаб – гэта звычайная малітва перад абразом Езуса міласэрнага, у якім месціцца надпіс «Езу, давяраю табе». А таксама малітва ў гадзіну смерці Хрыста на крыжы, называемую «Гадзінай міласэрнасці» 15.00. Святкаванне ўрачыстасці Божай міласэрнасці і пашырэнне культу Божай міласэрнасці праз малітву, словы і ўчынкі. Хутка пасля смерці святой Фаустыны пачаў развівацца культ Божай міласэрнасці. Цяпер, у першую нядзелю Вялікадня, касцёл ва ўсім свеце адзначае свята Божай міласэрнасці. Гэтае свята было ўстаноўлена папам рымскім святым Янам Павлам II у 1995 годзе, спачатку для польскіх дыяцэзій, а пазней у 2000 годзе для ўсяго касцёла. Ва ўсім свеце ёсць мільёны людзей, якія ушаноўваюць Божую міласэрнасць, якія па-рознаму апісваюць яе моц і вялікае значэнне. Для кожнага з іх Божая міласэрнасць – гэта штосьці іншае, таму што кожны чалавек па-свойму разумее Бога і прымае ягоныя дары. Аднак ёсць штосьці, што яднае ўсіх гэтых людзей – шуканне шляхоў да глыбокага зразумення і ушанавання Божай міласэрнасці. Гаворачы пра Бога, мы часта паўтараем, што Ён ёсць справядлівы, магутны, добры. Але ж, дарагія браты і сёстры, найважнейшай прыкметай Бога лічыцца ягоная міласэрнасць, якая з'яўляецца фундаментам кожнай ягонай справы. Дарагія браты і сёстры, дык у чым жа ж праяўляецца міласэрнасць Бога да людзей? Мы можам адкрыць яе перш за ўсё праз тое, што Бог стварыў чалавека на свой вобраз, а таксама даў яму ўваладанне зямлю. Калі людзі пачалі грашыць, Бог з любові да іх прыслаў ім дапамогу ў постаці сваіх прарокаў, а затым паслаў, як ведаем, свайго сына, каб збавіў свет. Бо так палюбіў Бог свет, што аддаў сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог сына свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз яго. Чытаем у Евангелі ад Яна. Праяўленнем Божай міласэрнасці з'яўляецца Эўхарыстыя, ахвяры святой імшы, у якой Хрыстус у падпостадзямі хлеба і віна корміць людскія душы і ўзмацняе іх на дарозе ў вечнасць. Урэшце, Бог мае такую вялікую любоў да людзей, што хоча зрабіць нас святымі на свой вобраз і прабачае нам усе грахі падчас сакраменту пакаяння. Нашыя слабасці не адштурхоўваюць яго, а наадварот, Бог схіляецца над намі, прагне ацаліць нас і перамяніць агнём сваёй любові. Божая міласэрнасць праяўляецца ў гэтай вялікай цярплівасці Бога адносна людзей, з якой Ён атаясамлівае кожнага з нас падчас выпрабаванняў. Ён дастае людскія душы з балота граху і цемры. Дарагія браты і сёстры, міласэрны Бог багаты на ласкі для кожнага чалавека. А што павінен рабіць чалавек? Напэўна, жыць міласэрнасцю на кожны дзень і пашыраць яе ўсюды, усімі магчымымі спосабамі, асабліва праз учынкі, міласэрнае слова, малітву, сродкі, даступныя кожнаму, а таксама памятаць, што ўсё магчыма ў тым, хто нас узмацняе.
Дякую всім за увагу. До нових спотканняў з Богом.